весело. Салют, Маргоша! Ой, привітання, детки! А мы тут с глядачами в угадайку гуляем. Я ведаю такую гульню. Рассказывается про какую-нибудь рэч, не называючи ее конкретно. Правильно! Дети рассказывают, а мы отгадываем. Так цікаво! А хочешь, Марго, паспрабаваць? З задавальненнем. Сябры, и вы так само долучайтеся и отгадывайте разом с нами. Усе згодныя. Тады слухаем чарговую угадайку. Попробуйте угадать, о чем мы вам расскажем. Он похож на гусеницу. У него колеса железные. Это машина большая. Она возит блоки и большие деревья, и людей. В нем иногда пьют, кушают, иногда даже и спят. Там люди знакомятся. На нем нельзя просто так ехать, надо купить билеты. Он говорит чух-чух, чух-чух. Я здогадалася! И я ведаю, об чым дети разважали. Это Поезд! Так? Правильно, это поезд. Здогадаться было не складано. Кто говорит чух-чух-чух? Только поезд. А вось я успомнила, что герои одного мультика уявили драўляны штыкетник поезда. Я так само ведаю гэты мультик. Тому что на что подобно гуляли? Так само добрая гульня. А давайте и мы поглядим гэты мультик и погуляем разом с его героями. Ну что, протягнем нашу угадайку? Мне здаецца, гэта гульня развівае вобразнае мышленне. Ого, Кася, ты стала говорить як дорослая. Просто я у вас не по ўзросту разумніца-прыгажуня. І вы яшчэ ўсіх маіх талентаў не ведаеце. Хвалькоты, гэта мы ведаем. Што? Я хвалько? Да я... Вось дайце мне якую-небудзь разважалку. Я мигом з ёй справлюся. Калі ласка. Слухаю уважливо, Кася. Этот предмет самый красивый в жизни. Я обожаю играть. Он бывает твердый, бывает мягкий. Он бывает круглый, и еще там нарисовано все что угодно. Я так обожаю вверх и ногу. Если он обогнется что-то острое, то он лопнет. В него играют мальчики, иногда и девочки. Больше всего его уважают спортсмены. Можно собрать гол, играть в кольцо, попадать. Ну, Кася. Ой, а где Кася? Вось табе і раз. Збегла. Пэўна, не здагадалася, пра што дзеці разважалі. І каб не чырванець, дык... Оле, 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 оле. Хто не здогадался? Я не здогадалася. Да я за правильным отказом гоняла. Так сказать, за наглядным допоможником. Лайчина, Кася. А вось праверым, ці правильно ты зразумела, што мелі на ўвазе нашы гледачы. Я упэўнена на ўсе 100. Не, нават на 200%. Гэта мяч. Правильно, это мяч. Ну, и что я вам казала? Я разумница, яких свет не бачыў. И я заслужила подарунок. Мультик подыйдзе? Цікавы? Цікавы. А можно до цікавага мультика яшчэ і что-нибудь солоденькое додать? Ну, Кася, ты ў сваім рэпертуары. А что, Кася? Что, Кася? Маёй разумнай галаве адпачынак патрэбны? Патрэбны. А яшчэ, як яе, шакаладная глюкоза. Так, здаецца, гаворыць. Будзе табе і глюкоза, будзе і мультик. Ну, тады добра. Смакота! Дякую, Маргоша, за такую смачную падтрымку маёй разумнай галаве. А вы чаму не частуецеся? Ты прапануеш нам шакаладку, калі сама амаль усю яе з'ела? Ой,
Ну, пробачте, я так мультиком загляділася, што не заўважыла, як яна знікла. У тваім жывоціку. Ну так. Не засмучайцеся, сябры. У мяне яшчэ одна шакаладка ёсць. Ура! Толькі спачатку давайце вынікі чарговай мульцівіктарыны падвядзем і пераможцаў вызначым. Правильно, Марго! Детки ж чакаюць. І куды Кася пабегла? Я на сонейку ляжу, я на сонейка гляджу, всё ляжу і ляжу, і на сонейка гляджу. Сябры, вы безумоўна здагадаліся, па якой мульцівіктарыне мы будзем падводзіць вынікі? Правильно, як Ільвяня і Чарапаха спявалі песню. Давайте нагадаем, якія пытанні для гледачоў мы задавалі. Першае пытанне было ад мяне. Ці паспелі вы падлічыць колькасць малпачак, якія назіралі за тым, як Чарапаха спявала песню? І правільны адказ такі. За чарапахай сачылі 3 малпы. Носорог, рок, идет, крокодил, дил, плывет. Только я все лежу и на солнышко гляжу. А другое пытанне віктарыны по мультфільму, як Ільвяня і Чарапаха спявалі песню, было ад Касі. Яно, як мне здаецца, было больш складанае, чым у Лесіка. Як звалі Ільвяня у мультфільме? Усе гледачы адказалі правільна. Імя ў Ільвяня такое мілае і смешнае, і яно цудоўна падыходзіць да ягонага характару. Рмяу! Да-да, его так и звали. Лістоў ад дзяўчынак і хлопчыкаў з правільнымі адказамі і малюнкамі прыйшло шмат. Дзякуй усім, хто прыняў удзел у віктарыне. Але конкурс ёсць конкурс. І пераможцамі на гэты раз сталі Антон Флідер з Бабруйска, а таксама Яна Рабцева з Аграгарадка, Лугавая Слабода Мінскага района і Кірыл і Міраслаў Кур'яновічы з Мінска. Та-дам! Мы віншуем пераможцаў і нагадваем, што ў хуткім часе вы атрымаеце ад нас і часопіса «Рукзачок» невялікія бандэролі. Так што часцей заглядвайце ў свае паштовыя скрыні, сябры. А зараз яшчэ адзін мульцік і новая віктарына па ім. Будьце уважлівы. Так, часу у нас засталося крыху, а таму мы задаем толькі адно пытанне гледачам. Можна я? Можна ад мяне пытанне сёння будзе? А чаму гэта ад цябе? Просто ж я сёння разумніца, якіх свет не бачыў. Значыць, і пытанне ад мяне будзе супераўскім. Лесік, ты як, не супраць? Няхай, калі Кася што надумала, дык не адчэпіцца. Ага. Задавай свае супераўскае пытанне, разумніца. Значыць так, паважаныя гледачы, пытанне ад мяне будзе такое. Якое другое? Не, трэцяе. Не, ўсё ж такі, якое шостае практыкаванне прапанавала Нюша сваім сябрам у мульціку, як рабіць зарадку? Свае адказы, дзяўчынкі і хлопчыкі, і абавязкова з малюнкамі дасылайце нам на адрасы. Паштовы 220 807, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9. Ці электронны добраранак тв @gmail.com. Программа «Добраранак». У сваіх лістах не забудзьцеся напісаць свой дакладны адрас з індэксам і ўзрост. Гэта, каб мы ведалі, куды пераможцам невялікія прызы ад нас і часопіса «Рукзачок» адпраўляць. А зараз, як не хочацца, але трэба развітвацца. Наперадзе яшчэ цэлы дзень. Жадаем, каб ён прайшоў у вас цікава, сябры. А яшчэ весела! Памятайце, усмешка дапамагае вырашаць шмат праблем. Незвычайных вам адкрыццяў і новых ведаў. І яшчэ, сябры, заўтра свята, дзень маці. Не забудзьцеся павіншаваць сваіх любых матуль. А мы, як заўсёды, сустрэнемся з вамі зранку у нашым